Расія знаходзіцца на першым месцы па інвестыцыях у эканоміку Гомельскай вобласці. Па выніках першага квартала іх аб'ём склаў каля 58 мільёнаў долараў. Такія лічбы агучаны падчас правядзення форуму рэгіёнаў у Башкортастане. Колькасць прадпрыемстваў з расійскім капіталам пастаянна павялічваецца. На дадзены момант на тэрыторыі рэгіёна іх 450. Тым часам больш за 400 прадпрыемстваў Гомельшчыны пастаўляюць прадукцыю на рынкі Расійскай Федэрацыі.